Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, спяшэнне і збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых Цэркваў і з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанай і страхам Божым паходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў, у Хрысце ўсё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Бога сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаславі, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Матку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша. Нефалаім. І рака Ярдан, затрымайся і прымі з радасцю Уладара, які ідзе хрысціцца ў табе. Весяліся, Адам з прымацею Эвай, не хавайцеся, як некалі ў раі. Убачыўшы вас голымі, ён прыйшоў, каб апрануць вас у першую вопратку. Хрыстос з'явіўся, каб стварыць усё стварэнне абнавіць. Бога натхнёны прарок Малахія, ты прадвясціў страшны дзень прыйсця Хрыстовага і прадказаў ягонае зверхніцтва над законам, кажучы: Прыйдзе сапраўдны Гасподзь, якога мы шукалі ў святыні. Цяпер малі яго за збаўленне душ нашых». Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Прасветленае Духам чыстае сэрца тваё сталася ўмяшчальніцаю светлага прароцтва, і ты бачыў тое, што мелася здарыцца ў далёкай будучыні, быццам сёння. Дзеля гэтага шануем цябе, слаўны і благаслаўлёны прарок Малахія, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Сёння Хрыстос стаяў у Ярдане і кажа Іану: «Не бойся хрысціць мяне, бо я прыйшоў збавіць Адама першастворанага». Бо Ты святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма уважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен, збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Цябе, Госпадзе Божа, клічу, Божа мой, не адмочвайся ад мяне. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх, і благаславі набытак Твой. Мудрасць, чытанне паслання святога апостала Паўла да Цімафея. Любы сыне, ты будзь цвярозы ва ўсім, вытрымлівай зло, здзейсні справу дабравесніка, споўні сваё служэнне. Бо я ўжо праліваюся, як ахвяра, і настаў час майго адыходу. У добрай барацьбе я змагаўся, бег скончыў, веру захаваў, нарэшце рыхтуецца мне вянок справядлівасці, які ў той дзень дасць мне Гасподзь, справядлівы суддзя, і не толькі мне, але ўсім, хто палюбіў Яго аб'яўленне. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Няхай Бог змілуецца над намі і благаславіць нас. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Няхай светласць твару Яго зазяе над намі. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Мудрасцю станьце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне пачатку Святога Евангелля паводле Марка. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. Пачатак Евангелля Ісуса Хрыста, Сына Божага, як напісаў у прарокаў: «Вось я пасылаю анёла майго перад абліччам Тваім, які падрыхтуе шлях Твой перад Табою. Голас таго, хто кліча ў пустыні: падрыхтуйце шлях Госпаду, простым зрабіце сцежкі Яму». З'явіўся Ян, хрысцячы ў пустыні і прапаведуючы хрышчэнне пакаяння дзеля адпушчэння грахоў. І выходзілі да яго ўся краіна юдэйская ды ерусалімляне і хрысціліся ад яго, усе ў рацэ Іардане, спавядаючыся ў грахах сваіх. Ян жа насіў вопратку з вярблюжага воласу і скураны пояс на паясніцы сваёй, і еў акрыды і дзікі мёд, і прапаведаваў, кажучы: «Ідзе за мною мацнейшы за мяне, у якога я не варты, нахіліўшыся, развязаць рамень абутку яго. Я хрысціў вас вадою, а ён будзе хрысціць вас Духам Святым». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты, сёстры, сябры, сёння мы ў асаблівы спосаб адзначаем нядзелю, якая мае сваю ўласную назву, а менавіта гэта нядзеля перад святам Богаз'яўлення. Так яна пазначана ў календары. І гэтая нядзеля, яна як бы падрыхтоўвае нас да гэтага вялікага свята. Пра яго мы ў свой час паразважаем. І якраз у гэтую нядзелю мы чытаем пачатак Евангелля паводле Марка, які распавядае нам пра святога Яна Хрысціцеля, які будзе граць асноўную або, лепш сказаць, значную ролю у тых зместах, у тых сэнсах свята, якія знаходзяцца у свяце Богаз'яўлення. І некалькі разоў мы пачулі слова пачатак, пачатак Евангелля, пачатак Евангелля. Насамрэч, слова пачатак старажытным слухачам або чытачам Евангелля шмат чаго казала. Па-першае, таму што яны былі знаёмыя са Старым Запаветам. І ў Старым Запавеце ёсць гэты пачатак. На пачатку Бог стварыў неба і зямлю. Хаця б гэтае слово, хаця б гэтая цытата. Першыя словы фактычна Бібліі. Але і ўжо тыя часы чытачы і слухачы Евангелля, таксама евангелісты былі знаёмыя з грецкай філасофіяй. У дасакратаўскай філасофіі было вельмі важнае гэтае слово пачатак, або па-грэцку архе. І дасакратаўскія філосафы, яны якраз шукалі гэты пачатак, гэтае архе. Гэта можна параўнаць, напэўна, да філасофскага каменя ў нейкім сэнсе. Напрыклад, адныя казалі, што пачатак усяму гэта вада. Другія казалі, што пачатак усяму гэта паветра. Піфагор усіх, можна так сказаць, перакрочыў у сваёй думцы і сказаў, што пачатак усяму гэта лічба. А евангеліст Марк, ён гаворыць пра іншы пачатак, і гэтым пачаткам з'яўляецца Евангелие, з'яўляецца Ісус Христос. І гэта вельмі важна, гэта вельмі істотна, што адразу, калі мы пачынаем слухаць першыя словы Евангелля, нам гавораць пра гэты пачатак. І ўжо мы далей пачынаем разважаць, што гэта. Ці гэта сам Ісус Христос, ці гэта само Евангелие, сам аповед евангеліста пра Ісуса Христа, а напэўна гэта і то, і другое адначасова. І вось сёння мы, узгадваючы пра тое, што з'яўляецца пачаткам усяго нашага Господа, чакаем Яго аб'яўлення, асаблівага з'яўлення, якое мы будзем святкаваць у свяце Богаз'яўлення. Амін. Скажем все разом, все души, все думки наши, скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, пошуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся. Господи, змилуйся над нами, Боже, по воде Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, еще молимся за святого Отца нашего, всесветного епископа Франтишка Папу Римского, достойного архипастыря Леонарда Боголюбного, владыку нашего архимандрита Сергея, и всех у Христе братов наших. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за Богом стероженную краину нашу Беларусь, за брата нашего Лады и войска и весь белорусский народ, за стойкостью, верой, мужностью, утребованиях и верность своему народу всех нас. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў, манахаў і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння пандэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Лекару душ і цела, з любоўю і скрушлівым сэрцам прыходзім да Цябе і просім аб здароўі, хворасці, вылечы немачныя душы і цела слугі Тваёй, Святланы. Прабач ёй усе правіны вольныя, міжвольныя, і хутка здымі яе з ложа хваробы, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ты міласцівы, чалавекалюбны Бог, і Табе слава, Табе, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, як мы будучы, заўсёды пад аховай Тваёй магутнай лапы, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы Што тайны спосаб, мы што тайны спосаб прадстаўляем, прадстаўляем Херувіма і Жыватворчай Тройцы, і Жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём, адложым цяпер, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папы Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда Богалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў, у Хрысце ўсё духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належныя ўлады, заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Каб нам прыняць Уладара ўсіх, якога няма. сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і ўсіх, што з вераю, пашанаю, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб пабавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты, добры, жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзеля мудрасці будзьма ўважлівыя. Верую ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, І ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю уваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай нераздзельнай. Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы, Ты прывёў нас з нябыту да быцця. І калі мы ўпалі, зноў падняў і не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас адарыў. Дзякуем Табе за гэту службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, якія, узнявшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы. Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: «Святы і ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы і ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы ўвесь провід для нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя і бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў». Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў». Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што для нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, усход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое і слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і за ўсю Дзеву Марыю. Дастойна ёсць сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага. Госпадзе, святога айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай іх святых Тваіх Цэркву, у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловы духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. За прашчэнне і адпушчэнне грахоў і правін нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакой для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, дазволенага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець вяртацца да Цябе, Бога Нябеснага і Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі ўладарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ўладарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Дай, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табой, бо яны схілілі іх перад целам, якія міры перад Табой, усемагутны Богам, і косу дару прынесены тут дары ўсім пораўну раздай. Кожнаму паводле патрэбы, будзь з падарожнікамі, памоліся і паветры, аздараві хворых і душы цела. Ласкай, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты і Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь пагардлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь пагардлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Будзьма уважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца адзін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Госпадзе, вызнаем, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і бажэственная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без засуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, а як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве, няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова Прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Убачыўшы ўваскрасенне Хрыста. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прывялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо Яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб навеяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб наблізі навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскі, святы ўсячысты, несмяротны, нябесны, жыватворчы, страшны Хрыстовы тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты ёсць свячыння наша, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею. Збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх у славу Тваю боскую сілу, не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім ва ўсякае добрае дарэнне. І дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаем Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе, хай будзе на вас ласка і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. уваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай Сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святога прарока Малахіі, святых слаўных і роўных апосталаў настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, усіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў, Якіма і Ганны, і ўсіх святых. Хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры чалавекалюбец. Амін. Магутны Божа, Уладарцу света, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай, расы прамені свае хвалы, дай спору працы, штодзённай шэрай, на уступ хлеба, на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі ў малот, зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. І Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб мы вернуўся і Які паслаў для нашага збаўлення аднароднага Сына Твайго, які нам наказаў: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і суціш смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна нібы мечам сячэ, прыказанне, і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ. Уратуй усіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкай чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, разам з адвечным Тваім Айцом, з усесвятым, добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваёй святасці. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладар, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны, для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пяе славу праз усе вякі. Амінь.